Вітаю спадарства. Хочу выказаць словы падзякі ўсім, хто прыняў удзел у галасаванні. Асабісты дзякуй усім тым, хто прагаласаваў менавіта за нашу партыю. Я прайшоў, рад я ці не, складана сказаць. Шчыра кажучы, заўзеў за сваю партыю, але хацеў, каб прайшло 6 чалавек, таму што я займаю 7-е месца. Але так трапілось, мы атрымалі 8 мандатаў, таму назваўся груздзём «Полезай». У бліжэйшы час, думаю, будзе збор, на якім мы абмяркуем, у якіх накірунках будзем працаваць, сумесную працу. Мы ўсе розныя, але нам не мае што дзеліць. І унутраныя правілы, дзе і як сябе паводзіць. Напрыклад, балаболам, махлярам і невыкананым абяцанкам не месца ў Коордынацыйнай радзе. Яшчэ раз, спадарства, дзякуй за тое, што прынялі ўдзел у выбарах у Коордынацыйную раду. Да перамогі разам. Жыве Беларусь! Слава Украіне!